этой земли цудовной, там, где квітнее Востовский край, у своей величине вымовной нас устракае сдалек лучай. Яркие зорки в небе зяют, спевы анёльские лошадь свых, простые люди Бога восхваляют у сердцах чистых верных своих. Сучасная вёска Лучаі размешчана на збегу 3 азёр і ракі Лучайка, што і абумовіла паходжанне назвы. Упершыню паселішча Лучаі ўзгадваецца ў 1542 годзе як маёнтак у ашмянскім павеце віленскага ваеводства Вялікага княства Літоўскага. Магчыма, першая каталіцкая святыня з'явілася тут яшчэ ў 1617 годзе, калі вёску Лучаі набыў святар з ордэна езуітаў Анджэй Яновіч Рудаміна. Ёсць меркаванне, што калі езуіт становіцца уладаром мястэчка, то зразумела, што тут з'яўляецца хоць нейкая, можа невялічка, але каталіцкая святыня. Вялікія ўладанні Лучай на працягу апошніх стагоддзяў змянялі сваіх гаспадароў. Гаспадарамі гэтай вёскі былі такія знакамітыя людзі з сем'яў Агінскіх, Ваньковічаў, Мастоўскіх. Але стала і езуіты сталі тут ужо мешкаць пры Агінскіх, калі ў 1731 годзе ў Лучаі была заснавана місія ад Віленскага калегіума. Першыя будынкі місіі былі драўлянымі. Праз 3 дзесяцігоддзі ў Лучаі ўжо дзейнічае рэзідэнцыя ордэна. У 1765 на сродкі тагачаснага ўладальніка гэтых мясцінаў князя Тадэуша Францішка Агінскага і ягонай жонкі Алішбеты тут заснавана парафія полацкага дэканата Віленскай архідыацэзіі. Эльжбета з Агінскіх, Пузынава, фундавала для місіі 160 тысячаў польскіх злотых. А 17 ліпеня таго ж года тагачасны ўжо ўладальнік мястэчка Лучай, князь Тадэуш Францішак Агінскі, кашталян троцкі, на будаўніцтва новай мураванай святыні выдаў свой уласны фонд. І партрэты фундатараў Альжбеты і князя Тадэуша у свой час знаходзіліся ў сакрыстыі касцёла. А сёння іх можна бачыць у Віцебскім мастацкім музеі. А ў наступным 1766 годзе езуіты заклалі тут каменны касцёл у стылі барокка. Меркавалася, што аўтарам гэтага праекта маглі быць і вядомы італьянскі дойлід Карло Спампані, які шмат працаваў на Беларусі, і віленскі архітэктар Тамаш Жаброўскі. Вельмі магчымы і ўдзел праектанта Лянкевіча. Але больш верагодны ўдзел у будаўніцтве гэтай святыні Антонія Рымкевіча, які быў архітэктарам езуітам, які ў 1703 годзе быў менавіта тут, у Лучаі. Аднак у тым жа 1773 годзе ордэн езуітаў быў скасаваны. І гэта, канешне, спыніла будаўніцтва. Скасаванне таварыства Езуса ў 1773 годзе затрымала працы па ўзвядзенні святыні. Будаўніцтва было завершана ў 1776 у стылі так званага станіслаўскага класіцызму, пераходнага стылю ад барока да класіцызму, названага ў гонар аб тагачасным каралі Рэчы Паспалітай Станіславе Аўгусце Панятоўскім. Гэта стыль пераходны ад барока да класіцызма, калі ў будынку сустракаюцца рысы ўжо адыходзячага з моды стылю барока і толькі выходзячага ў моду стылю класіцызму. І кансекраваны ўжо новазбудаваны касцёл быў 4 лістапада 1777 года пад тытулам святога Тадэуша Апостола. Фасады касцёла унікальны. Галоўны фасад увенчаны фігурным франтонам з 2 двух'яруснымі вежамі-званніцамі.
Фасады касцёла багата дэкараваныя пілястрамі, профільнымі гзымсамі, дарычным поясам-антаблементам, які апаясвае весь касцёл пад галоўным гзымсам. Франтонамі крывалінейнага абрысу з валютамі таксама завершаны алтарны фасад і тарцы крылаў трансепта. На адной з двух'ярусных вежаў званіцаў у свой час быў усталяваны гадзіннік, які выбіваў кожныя 15 хвілінаў. Эти куранты, которые видим, там располагались раньше на нашем костеле. Во время ремонта костела они были установлены, ну и проработали почти 25 лет. Теперь они уже заменены на новые, которые теперь слышно. Касцёл пабудаваны на месцы старажытных могілак. Святыня уяўляе сабой трохнававую двухвежавую базыліку. У галоўным алтары змешчаная вялікая разьба Хрыста ўкрыжаванага, якая раней закрывалася пасля набажэнстваў абразом Найсвяцейшай Тройцы. Левы бочны у тарцы навы звеставання на свяцейшай Марыі Панны, правы бочны святой Ганны. Яшчэ два алтары змешчаны ў тарцах крылаў. Цікава тое, што тытульны алтар, гэта значыцца алтар у гонар святога Тадэуша Апостала, ён не галоўны і нават не галоўны з бочных, а знаходзіцца у тарцы трансепта, ну і прысвечаны, зразумела ж, Тадэушу Апосталу. Унутры святыню распісаў вядомы мастак Казімір Анташэўскі. На жаль, да нашых часоў некаторыя фрэскі не захаваліся, яны проста замалёваныя. Роспісы выконваліся менавіта з нагоды віншання дачкі Ваньковічай, якім ужо ў той час мелі лучшае сваё ўладанне, сынам Тезенгауза з пастаў. І менавіта з гэтай нагоды зроблены роспісы касцёла, а таксама установлены арган з 1811 года. Па сённяшні дзень дзейнічае, мае цяпер 6 галасоў, 6 галасоў страчана, але шукаем спонсораў і працуем над гэтым, каб арган працаваў яшчэ прыгажэй. Над уваходам устроены арганныя хоры на двух апорах. Арган каштоўны, аздоблены прыгожай разьбой на 12 галасоў. Яны былі усталяваныя ў 1811 годзе коштам калятара Тадэуша Ваньковіча, на той час ужо Ваньковічы належалі лучшым, і у павіннасць калятараў уваходзіла сачыць за касцёлам, дапамагаць яму грашыма і іншымі магчымасцямі. Скляпенне таксама на сродкі Тадэуша Ваньковіча, багата размаляванае вядомым мастаком Казімірам Анташэўскім. Размаляваў расліннымі арнаментамі, картушамі, евангельскімі сюжэтамі у так званай тэхнікі грызаль. І як напісана ў інвентары Лучайскага касцёла, унутраныя сцены і алтары пакрытыя прыгожымі размалёўкамі на муры. Пад касцёлам была зроблена крыпта. На пачатку 19 стагоддзя ўвесь касцёльны пляц быў абнесены высокім мурам. Мур быў настолькі вялікі, што ў яго нішах змясціліся біблійныя сцэны. Вось мы знаходзімся у падвале касцёла ў Лучаі. За это месца пачаў будавацца касцёл. Фундаментам і этому скляпенню, якое знаходзімся, там уже больше за 240 год. У гэтых нішах былі захаронены фундатары, святары.
якія пачаткова працавалі тут. Ну а калі касцёл быў зачынены, на жаль, это было разбурана. Тое, што мы ўжо знайшлі пасля астанкі, то былі захаваны ў другім месцы тут у падвале. Цяпер, дзе мы знаходзімся, менавіта пад алтарнай часткай касцёла. Цяперашні падвал, то это толькі палова таго, што быў раней. Ён цяпер замураваны. І магчыма, што там далей былі падземныя хады з касцёла да плябаніі. На сённяшні дзень мы не маглі знайсці іх. У 1793 годзе паводле другога падзелу Рэчы Паспалітай мястэчка ўвайшло ў склад Расійскай імперыі, атрымала статус цэнтра вобласці ў віленскім павеце Мінскай, а з 1842 года Віленскай губерніі. З таго часу лучайская парафія ўваходзіць у надвіленскі дэканат віленскай дыяцэзіі. Напрыканцы 19 стагоддзя лучайская парафія налічвае больш за 5000 вернікаў. У той час да парафіі прыпісваліся капліцы ў Груздаве і драўляная капліца ў самім Лучы на парафіяльных могілках. Яшчэ была капліца ў фальварку Цяшылаве. Пры касцёле дзейнічаў шпіталь для ўбогіх, як напісана ў архівах, і парафіяльная школка, якая утрымлівала 4 студэнтаў. Вучыў тутака сам плябан, то есть ксёндз касцёла. За польскім часам мястэчка цэнтр пастаўскага павета віленскага ваеводства. Колькасць парафіянаў дасягала 7000 вернікаў. З пасляваеннага часу Лучай цэнтр сельсавета Пастаўскага раёна. Пасля вайны касцёл у Лучаях дзейнічаў да 1948 года, але пасля і ён падзяліў лёс шматлікіх каталіцкіх святынь, якія былі зачыненыя савецкімі ўладамі. Тут было зроблена сховішча для запчасткаў сельгастэхнікі. Святыня была закрытая, ксяндза забралі, посадили, вывезли. Сестра Анна Дубовик возила передачи ему, каб з голоду не памёр. У будынку былой плябаніі была змешчана школа, якая захоўвалася тут да канца 20 стагоддзя. Апошні пробаш лучайскай парафіі ксёндз Чэслаў Баравіцкі быў высланы ў Польшу. 24 лістапада 1955 года ксёндз Барвіцкі прыслаў ліст да сваіх парафіянаў. У ім ён пісаў: «Мала хто застаўся паблізу вас, але гэта нічога. Гэта чысцец, гэта ўсё ж не пекла. З чысца заўсёды ідуць у неба. Не дай Божа застацца няверуючым, адысці ад усяго святога, ад стварыцеля. Вось гэта тады ўжо і будзе пекла. Няхай святыя маюць вас у сваёй апецы. Цешыць мяне, што бацькі давялі сваіх дзяцей да першай святой камуніі. Гэта вялікая радасць для неба». У нашай святыні тут былі і трактары загнаныя, і запчасці, і сялітра лежала тут, удабрэння. Усё было з касцёла вывезена ў Камаі. У падвале было хранілішча, там хранілі овочы, там гэтыя бульбу, там моркву. Агінскія ж былі, яны там захароненыя, як гэта там быў хранілішча, дык гэтыя грабы іхныя празбівалі, павыцягвалі ўсё адтуль. Прыйдзе шчаслівы час для ксяндза Баравіцкага, дзень 31 ліпеня 1956 года. Яму дазволена пакінуць лагер. Ён прыедзе ў Лучае. Ды толькі дарэмна узрадуюцца вернікі, служыць Богу ў касцёле яму не дазволіць улада, і ксёндз Барвіцкі будзе вымушаны выехаць у Польшчу.
Касцёл у Лучаі зноў апусцее без святара. Але парафіяне пэўны час яшчэ будуць збірацца ў ім і маліцца. Пазней жа і гэта ім забароняць. Настане час, калі з касцёла помнік архітэктуры позняга барока і класіцызму, пабудаванага па фундацыі Тадеуша Агінскага, вынесуць цудоўныя абразы. І толькі, як сцвярджаюць вяскоўцы, атэісты не здолелі здзерці са святыні вялікі крыж. Не хапіла сілы, але ж глядзець на яго тады яны таксама не маглі, таму завесілі брызентам. Касцёл ператварылі ў склад, і працягвалася гэта амаль 40 гадоў. У 70-м мы прыехалі, сельсавета прадседатель і участковы, і гэта ўсё наша ў касцеле разабралі. Фігуры, гэта ўсё. І гэты касцёл наш астаўся пусты. І стаяў ён да 80-го году. Цігалі хто што мог. І фігуры, і гэтыя са сцены, ўсё гэта. Бывала, я ў школе рабіла, бывала, прыйду, гляджу, дзверы адкрыта, дзверы закрыю, і гэтага. І крыж быў мішейны, павалены. Тым не менш, у 1970-х гадах касцёл святога Тадеуша быў аб'яўлены помнікам архітэктуры рэспубліканскага значэння. Былі зачыненыя разбураваныя святыні, вельмі мала было святароў. І ўсё ж касцёл жыў, у многім дзякуючы людзям. Людзі самі збіраліся на маёвыя, чэрвенскія ці ружанцовыя набажэнствы, а часам які-небудзь заезжы святар і святую імшу адпраўляў. Ішла другая палова 80-х. Паўсюль ужо людзі цешыліся атрыманай рэлігійнай свабодай. А ў Лучаі ўсё яшчэ не жадалі вярнуць вернікам касцёл. Там планавалі адчыніць канцэртную залу, зноў гады бясконцых падарожжаў вернікаў. У Маскву, Віцебск, Мінск, паставы, размовы. І ўсё ж справядлівасць узяла верх, касцёл вярнулі. Пісалі ў Маскву, просили и Горбачова, и министров, и жонку. Я сама писала 3 письмы. А у Минск ездили сколько разов. Нас выгонят там, а мы постоим под дверима, поплачем и зноў сунемся, отдайте нам костел. У Поставы ездили, у Витебск. І в Поставы часто тут близко, так нас выгонят, а мы зноў постоим и зноў сунемся, отдайте нам костел. Як почули мы уже, что у Поставах уже отдали, и мы стали доходить. А у нашем костеле хотели сделать музей органной музыки. У 80-м открыл ксёндз Ян Шуткевич. Асы были, молились в этих лесах. Ну, тогда уже пошли строители, ремонтировали 2 года. Ну, тогда пошли уже и с усём же открыли. Толькі ў 1990 годзе святыню вярнулі каталікам, пасля чаго быў адноўлены былы выгляд святыні. Апошні час у касцёле працуе ксёндз Мікалай. Ён стаў для прыхажан не толькі добрым пастарам, але і сапраўдным сябрам. Наш ксёндз Николай Ліпскі, яму нет цаны, ён такі шчыры, так моліцца і нас навучаюць.
і мы яго ні за што не аддадзём нікому. Ён гэтак стараецца наводзіць парадак. Усё, што зроблена ля касцёла, гэта ўсё яго старанне. Просім Бога, каб ён у нас і астаўся. У єдності Духа Святого уся пошана і хвала, праза все віки вічні. На працягу 5 год тут у Чайскай парафіі у нас уже працуе ксёндз Мікалай Ліпскі. За гэты час у нас вельмі многа ўсяго зроблена. Таксама вядзецца вялікая праца з моладдзю. У нас праводзяцца розныя фэсты. Гэта у асноўным летам фэст Святой Ганны, а таксама фэст Святога Тадэўша, апекуна нашага касцёла. Тут можна адпачыць духоўна, але таксама людзі могуць і павесяліцца. Пасля ўсяго праводзяцца канцэрты. Таксама наша моладзь удзельнічае ў розных сустрэчах. Для дзяцей праводзіцца лагер, канікулы з Богом. Вось ён праводзіўся ў Новасёлках. Таксама наша моладзь удзельнічае ў сустрэчы ў Браславе. І вялікі дзякуй за ўсё гэта ксяндзу Мікалаю. Прыемна, што ў касцёл прыходзяць многа маладых людзей, для якіх вера ў Бога і аўтарытэт ксяндза на першым месцы. Мы готовы ехать с вами на край света. Плакать, от радости. Мы столько у стольких месяцах побывали, столько убачили, духовно насытились. Агнешки, это удячность великая, просто слов нету. Людзі, які наведваюць святыню, таксама моляцца і просяць заступніцтва Бога праз святых. І некаторыя з іх вяртаюцца таксама, каб падзякаваць за пэўныя ласкі, нейкія аздараўленні ці навяртанне. І менавіта знакам здзяйснення этой малітвы то ёсць тыя воты, які маем тут у алтары, таксама каля крыжа і каля алтара Маці Божай. Размешчаны там альбо медальёны, альбо ружанцы, як удзячнасць за альбо аздараўленне, альбо нейкая іншая справа, аб якой маліліся і прасілі дапамогі. З наведуванням нашого костьола приходиш, наповняєшся емоцією Духа Святого. Вірники наші приходять з молитвами і потребами до святого Юди Тадеуша. Було много навертання. Знак того можна побачити на крижі і біля Матері Божої. Приходять до святого Юди Тадеуша у потребах своїх, об виздоровленні, об навертанні когості, каб хтосьці кінуў дрэнную звычку. Бацькі хвалююцца за дзяцей аб паступленні, і Юда Тадеуш ім заўсёды дапамагае. На сённяшні дзень Лучай з'яўляецца такой мясцінай, дзе часта і ахвотна хочуць прыехаць турысты, таксама пілігрымы, пабачыць прыгажосць гэтай святыні. Ну, а таксама налажваецца шмат такіх імпрэз, канцэртаў, бо менавіта духоўная, культурная і архітэктурная прыгажосць, это менавіта той важны момант для душы чалавека, каб тут і памаліцца, і адпачыць духоўна. Шмат працы вядзецца па уладкаванню, прыгожванню тэрыторыі каля касцёла, дзякуючы таксама вернікам, якія дапамагаюць нам у гэтым. Адметнасцю апошніх гадоў менавіта з'яўляецца усталяванне першае ў свеце помніка Бенедикту XVI, папы рымскаму. Безвед'їй пиху надує чай, молитвою щирою лечить вучай, і донець ён кожному Божую ласку, як сили дає животворний ручай. Божия
Божія справи на кожним кроку, реки, озери, бари навколо. Тут захоплення кожному воку, дорить звучай уже. Сёння мы наведали з вами касцёл святого апостола Тадеуша у вёсцы Лучаі, дакрануліся да гісторыі, пазнаёміліся з сучаснасцю. Наша перадача заканчивается, але мы з вами не развітваемся, а кажам до наступных сустрэч. Нехай добрый Бог благословляе вам и вашим семьям. Ей пиху, нуду і отчай, молитвою щирою лечить звучай, і додить йон кожному Божую ласку, як сіли дає животворний ручай.